Свабоду, роўнасці і званню мы працярэбім сабе след, і будзе ўнукаў панаванне, там, дзе сягоння плача дзед. То есть вот социализм нашей Нивы и социализм Александра Григорьевича – это разные социализмы. Ну, ён падзяліў інтэлігенцыю. Вот что не так с белорусскими национальными рухами? Шырокай хадой у час гэтых спакус на мапу Европы ўзышоў беларус. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыо. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць і намацаваць беларускую нацыянальную ідэю, як звычайна вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і яго дыназаўр і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні сур'ёзны госць, кандыдат гістарычных навук, сябра інстытута гісторыі Акадэміі навук Беларусі Андрэй Унучак. Вось гэта той чалавек, які нарэшце нам скажа, што сапраўды-то нацыянальная ідэя дзесьці там у глыбінях, у глыбінных пластах беларускай гісторыі яна даўно ёсць, ну, можа, дзесьці троху так закапаная, трэба вот так вот раскапаць і ўсё будзе, да? Ну, безумоўна, нацыянальная ідэя і нацыянальная гісторыя вельмі шчыльна звязаныя. Таму, канешне, з майго гледзяшча, ну, трэба шукаць вытокі там у глыбінях. Але вось вы гісторыю вывучаеце, ну, і наколькі я разумею, вот ёсць, скажем так, вот, ну, як той же самы Радаман, гісторыя права, вот ён там права там вывучае, там хтосьці там гісторыя суда, там як Мацук. У вас якая спецыялізацыя? Вот, дзе ў якіх вот сферах мы тут зараз панамацваем нашу ідэю? У мяне спецыялізацыя гісторыя беларускага нацыянальнага руху. На пачатку 20-го стагоддзя нашаніўства і гісторыя беларускай інтэлігенцыі. Вось гэта моя спецыялізацыя. Нацыянальныя рухі. Давайте вось ўсё ж таки важная такая рыса. Вы можете з пункту гледжання гісторыі патлумачыць, чаму нейкія вот нацыянальныя рухі, абуджэнне, гэтае вот ўсё, што было, яно было колькі хваляў, іх ужо было, там, пачынаючы, я не ведаю, можа там і глыбей, калі капнуць, вы нам зараз раскажаце, але вот там, скажем, тое, што у нас на слыху заўсёды, там, 1918 год, потым, скажем, там, 1970-й, 80-й, 90-е. І вот яны как бы ёсць, і потым раз і зніклі, і ні да чаго не прывялі. Чаму? Вот што не так з беларускімі нацыянальнымі рухамі? З майго гледзяшча, тут нельга сказаць, што ні да чаго не прывялі. Гэта сапраўды нацыянальны рух і нацыянальнае такое адраджэнне, оно развіваецца хвалямі. І першую хвалю, я бы сказаў, нават мы можам сказаць з пачатку новага часу. Новы час пачынаецца ў 16 стагоддзі, калі з'яўляецца з карынаў пераклад Бібліі, калі пачынаецца рэфармацыя і калі пачынаецца фарміраванне, ў прынцыпе, того, што мы сёння называем нацыянальнай ідэнтычнасцю. Вось гэта такі ўзрыў, скажем так, разрыў вось старога свету, старых шаблонаў, і вось гэты тэкст біблійны пра адмову пасляслоўя з карыны, яны ўваходзяць і становяцца для нацыянальнага руху такім падмуркам. Таму што яшчэ Вацлаў Ластоўскі ўжо ў нашаніўскі перыяд ён пісаў пра гэты час як пра залаты век. Таму мы можам сказаць, што вось тут ёсць гэта сувязь. Другая хваля, гэта ці другі нацыянальны ўздым, можам сказаць, безумоўна, гэта паўстанне 1863 году, Кастусь Каліноўскі. Гэта з'яўленне Беларусі, ужо ў сучасным сэнсе слова, прамоўленая Беларусь. Канешне, асноўныя тэксты гэта лісты з падшыбеніцы. Тут акрэслена сутнасць беларускай нацыянальнай ідэі. Трэці нацыянальны ўздым – гэта нашаніўства. Гэта нашаніўства і Беларуская народная рэспубліка. Тут такі корпус тэкстаў – гэта сама газета «Нашаніва», і з яе выходзіць афармленне ўжо беларускай нацыянальнай ідэі як самастойнага беларускага шляху. Гэта скончылася ўсё ў курапатах.
якраз вось учора была ноч расстраляных паэтаў, там скончыўся вось гэты трэці нацыянальны ўздым, але цікава, што чацвёрты пачаўся менавіта там, дзе скончыўся трэці, з курапатаў. І тут, канешне, асноўны тэкст гэта вось Пазняк Шмыгалёў, курапаты, дарога смерці. Вось ён зноў узрывае вось гэты дзірван саветчыны, і зноў Беларусь выходзіць на першы план у такім у нацыянальным жыцці. І ўзнікае ўжо незалежная дзяржава. Ну і калі казаць пра пяты такі нацыянальны ўздым, то мы его зараз перажываем. Вось гэтыя хвалі з майго глядзішча гістарычнага, якія, можна сказаць, цэнтральнымі момантамі, з якіх з'яўляюцца, безумоўна, ідэя свабоды, як гэта не дзіўна, свабоды ў такіх шматлікіх аспектах, і гэта з'яўляецца ідэя, якая сапраўды заснавана на тым, што беларусы такія, якіх ніхто не чакаў, самі беларусы не чакаюць. З'яўленне нейкай нечаканасці, кшталту цуду, такі, як там, наша Ніва, напрыклад, з чым я займаўся. На той момант у Беларусі было, гэта пачатак 20 стагоддзя, было 101 расейскамоўная газета, 101. Была 28 польскамоўных, каля 30 было на ідышы, і доўгі час адзін штотыднёвік пад назвай «Наша Ніва» на беларускай мове. Але ўплыў яго і ягоная, скажем так, роля, яна несувымерная таму вось этой ресурснай базе, скажем так. І паўстала вось Беларуская Народная Рэспубліка. А сколько читателей было у «Нашей Нивы» и сколько читателей было у польских газет? Ну, про нашу Ніву можна сказаць так, што за ўсе 9 год яе выдання наклад прыкладна быў 4000 асобнікаў двума шрифтамі. Это значит кириллицей латинкой до 1915 года усяго разам, ну я так по моих подліках выйшла каля 1 мільёна асобнікаў. Вось гэтага... За 10 лет. Так, за 10 год каля 1 мільёна асобнікаў нашай Нівы. Але ж, ну, конечно, сфармаваная літаратура, конечно, класіка наша, конечно, наша ніўцы гэта асобы, история особа. Ну, тут, там, безумовно... А кто ее выписывал? Вот, допустим, 1907 год. Вот кто так вот приходит и постоянно покупает нашу Ниву? Ну, выписывали... Такой обычный вот читатель. Выписывали в основном гэта, скажем так, сельская дробна-гарадская інтэлігенцыя, пачынаючы ад там пісара, ад фельчара нейкага, да заканчваючы такіх вось адвакатаў і людзей вольных прафесіяў у асноўным. Гэта, можно сказать так, по документах подписки. То есть вот, допустим, я захожу где-нибудь в Мозыре, там рядом с Мозырем какая-нибудь деревня, и там фельдшер работает, ну, доктор, правильно? Вот такой, как у Чехова, там доктор, у него такая больница, и у него там будет лежать подписка «Нашей Нивы». Ну, гэта не выключана, скажем так. Не абавязкова, што там у кожнага фельчара было. Ну, але былі людзі, настаўнікі выпісвалі, напрыклад, студэнты, ці навучэнцы вось настаўніцкіх інстытутаў. Ёсць, напрыклад, падпіска там Эдварда Вайніловіча, фундатара Чырвонага касцёлу. Вот ён прасіў падпісаць яго адразу на 10 нумароў, каб 10 нумароў яму прыходзіла, і ён гэта 10 нумароў распаўсюджваў. Былі такія, напрыклад, Дэрбскі Юр'еўскі універсітэт, студэнты-беларусы. Вось там вучыўся, дарэчы, Ігнатоўскі, акадэмік Ігнатоўскі, першы кіраўнік Інбелкульту і акадэміі навук. Яны таксама там ужо з 1911 году падпісывалі сабе нашу Ніву, ўжо напісана Юр'еўскі, студэнты Юр'еўскага універсітэта. Петербург, конечно, быў там, дзе былі беларускія. Ну, самыя розныя. Гэта не было такое, што мы можам сказаць, вось толькі тыя, ці іншыя. Даволі шырока было. А как она распространялась? Только через подписку? Можно было купить, вот идешь по городу, не знаю, как тогда какой-нибудь ларек газетный стоит, ты покупаешь? Было магчыма набыць яе ў рэдакцыі, магчыма набыць было ў беларускай кнігарні. Ну, беларуская кнігарня была адна ў Вільні спачатку, пасля ўзнікла яшчэ ў Полацку, іх было немат. Падпіска і прыватныя распаўсюднікі. То бок чалавек, ён казаў, што мне патрэбна столькі нумароў, пісаў у нашай Ніве, я гатовы вось падпісаць там тых ці іншых і распаўсюдзіць. Дакладней, не падпісаць, а вось распаўсюдзіць сярод сваіх аднавязкоўцаў, напрыклад. І
гэты чалавек, ён звычайна быў корэспандэнтам нашай Нівы, ён яшчэ пісаў. Ну, нагадаю, што там было, ну, я думаю, што некалькі тысяч корэспандэнтаў за ўсе 10 год, якія пісалі пра тое, што адбываецца ў іх у мястэчках. І пісалі, напрыклад, пра сітуацыю з мовай, як ставяцца людзі да мовы, як ставяцца да культуры, як да нашай Нівы ставяцца. Ну, ось так. Ніколькі не прыніжаючы ролю і нашай Нівы і вот людзей, якія падпісвалі, тым не менш, вот давайте, вы ўсё ж таки ведаеце гэты перыяд вельмі добра. Ну, можа, я памыляюся, але тым не менш. Я чытаю, што, скажем, у 18-м годзе вот ёсць БНР, ёсць свая дзяржава. Вельмі ўсё ж таки вялікія праблемы былі з абеларушчваннем грамадзянаў гэтай краіны, беларусаў. Потым мы бярэм БССР, тую ж самую, вот 30-е, пачатак 30-х гадоў. І таксама вось гэтыя ўсе маладыя паэты, носьбіты беларускай ідэі, якія хадзілі ў народ, неслі, пісалі таксама ў газеты, таксама яны сутыкаліся з праблемамі, ну, как бы неразумення дзесьці непрыняцця. Ну, потым мы можам працягваць і далей і маем сёння. Ну, фактычна, падобную сітуацыю. Все-таки вот не дапрацавалі, не гатовы беларусы быць беларусамі. Ну, з майго гледзяшча, тут трэба разглядаць, што было і што ўдалося зрабіць. Калі мы паглядзім на... У вас шклянка напалавіну поўная. Ну, так. Таму што, ну, заўсёды трэба глядзець тое, якія былі першапачатковыя умовы. Калі, напрыклад, ну, мы скажам пра нобелеўскага лаўрэата з Беларусі, які ўсё жыццё пражыў у Беларусі па фізіцы, напрыклад, то мы павінны, ну, сапраўды казаць, ну, каб гэта адбыўся такі цуд. Таму што мы павінны глядзець гэту, ну, базіс, што ў нас ёсць, якія там у нас умовы і так далей. Калі мы паглядзім на тое, якія былі умовы для беларускага руху, то мы можам сказаць, што ўдалося зрабіць, ну, з майго гледзяча, надзвычай шмат. Надзвычай шмат. Чаму? Ну, першы момант. Значыць, абсалютна нечаканыя вынікі перапісу 1897 году. Нечакана для нас, учаснікаў, можа быць, для той моманты. Там была пра родную мову. Якая ваша родная мова? І там было вось гэта такое вось беларускае. Беларускае, ну, там 5,5 мільёнаў, кажуць. 5,5 мільёнаў, кажуць, наша родная мова беларуская. Акадэмік Карскі выдае ў 1903 годзе сваю працу фундаментальную і выдае карту беларускага племені. Дзе ён кажа, што, ну, беларусаў 8 мільёнаў 861 тысяча, ён там да чалавека падлічыў гэта. Надзвычайнейшы ўздым выходзіць, там Еўдакім Раманаў яму піша з Магілёва, кажа, ды ваша праца ў кожнай беларускай інтэлігентнай сям'і павінна быць. Ды вы разумееце, што вось які фундаментальную рэч. У нас цяпер, гэта 1902 год, ды у нас цяпер вось вельмі шмат людзей цікавіцца беларускім пытаннем, вось так і настаіць, беларускім пытаннем. Ён кажа адначасова, што, ну, не дапрацавалі вы трохі, Еўфім Фёдорович, трошкі земляў нашых аддалі суседзям там, і Расіі, і Украіне паддавалі, вось там беларускія гаворкі. Пачынаецца такая, ну, сур'ёзная дыскусія, дзе ж гэтыя межы Беларусі, як усё ідзе. Гэта то ў легальным, у афіцыйным дыскурсе ідзе. Ёсць дыскурс неафіцыйны, пра які Францішак Багушевіч кажа, дзе ж цяпер Беларусь, там, дзе гучыць наша мова, і ён акрэслівае вось гэтыя межы, якія з яго гледзяшча беларуская мова пераважае. І тут адбываецца наступная рэч, што беларускасць на той момант, яна уваходзіць у такі культурны абсяг, што вось, ну, само слово Беларусь, людзі прызвычайваюцца, што ёсць такое і так далей. Але вось пераход з культурнага на палітычны, вось тут я з вами згаджуся, вельмі складаны. І таму, калі Рада БНР абвясціла незалежнасць, менавіта незалежнасць, то Мінская гарадская дума кажуць, а мы вам фінансавання не дамо. Калі вы вось гэтыя ўжо парушаеце ўмовы першага ўсебеларускага з'езду, які выступаў ўсё ж за тое, каб была аўтаномія, то тут вось мы супраць гэтага. Хоць разам з тым мы разумеем, што патрэбна, каб нейкае было абласное кіраванне, патрэбна, каб была нейкая асобная адзінка. І вось пераход з гэтага культурнага ўзроўню да палітычнага, ён таксама вельмі моцна
скажем так, ну, ён падзяліў інтэлігенцыю. Ён падзяліў інтэлігенцыю, таму што пытанне незалежнасці. Што такое пытанне незалежнасці на той момант? Беларусі, многія кажуць, што такой ніколі не было дзяржавы. Беларусь гэта нешта новае, як мы будзем там з гэтым гэта пытанне ставіць. Але з іншага боку была такая вельмі моцная, хоць не шматлікая, але дэтэрмінаваная група інтэлігенцыі, які кажуць, што толькі пытанне незалежнасці дазваляе далей казаць пра перспектывы беларусаў як народу і як дзяржавы. У першую чаргу, конечно, это браты Луцкевічы, гэта Ластоўскі, у нейкай ступені Івановскі, ну, шэраг і іншых яшчэ, яны ідуць авансам, яны як бы напярэджанне гуляюць. Яны вось ставяць, робяць такую стаўку, і, ў прынцыпе, яны выйграюць. Абвяшчэнне незалежнасці стварыла перадумову, каб разглядаць вось палітычную гэту сферу. Таму, канешне, абвяшчэнне палітычнай незалежнасці было ва ўмовах, скажем так, яшчэ незавершанасці культурнай працы. Ну, згодны з вами. Ну, а што было рабіць з іншага боку? То есть все случилось слишком быстро уже в 2018 году. Так, з майго глядзішча так. У 1918 годзе быў такі час, ён ключавы ў нашай гісторыі, калі яшчэ культурная работа яна не была настолькі... Ну, напрыклад, толькі ў 18 годзе з'яўляецца граматыка Тарашкевіча. Беларускіх школаў яшчэ, ну, не так шмат. Там па розных ацэнках, там, але, ну, гэта... далёка не кожная, нават школа, якая называлася беларускай, яна там была беларускамоўнай. Не так шмат яшчэ беларусацэнтрычнай інтэлігенцыі. Але разам з тым, ну, сам час, само вось провід Божы ставіць пытанне пра тое, што трэба вызначацца. Ці незалежнасць цяпер, ці невядома калі. І вось гэта пытанне незалежнасці, яно, канешне, вельмі моцна уразіла, і прытым уразіла ўсіх. Галасавалі ж на Радзе БНР, галасавалі прадстаўнікі, ну, розных палітычных поглядаў. І большасць галасоў набрала, там, па-моему, 41 голас, 70 ці 69 набрала прыхільнікі за незалежнасць было. Гэта, ну, паказвае, што так яно не проста давалася, але гэта рашэнне было легітымным. Легітымным з гледзяча гісторыі і з гледзяча юрыспрудэнцыі. Вот яно такое. І пасля пачаліся розныя перыпетыі, але гэтыя перыпетыі былі ўжо ў іншай плоскасці, у іншай гістарычнай плоскасці. Таму што беларускае пытанне, яно стала пытаннем палітычным. Хоць нават сам Карскі, які казаў, там, выступаў за беларускі універсітэт, выступаў, каб беларуская мова вывучалася, і ён сам вельмі моцна крытыкаваў гэта. Ён кажа, што гэта немагчыма, каб... незалежная держава была. Вы сейчас все пересказываете, такое ощущение, что в 92 году такое же было. Ну, типа вот, ну, 91-й, 92-й, там, дискуссии 80-х годов, они примерно в таком же духе были, нет? Ну, тут я, скажем так, меньший специалист, но по моих адчуваннях нешта было падобнае. Потому что я кажу, что ситуация якая была у 30-е гады. У чым асноўна абвінавачвалі тых беларускіх дзеячаў, тую беларускую эліту, якіх закатавалі ў курапатах, якія былі па справе Саюза вызвалення Беларусі. Іх якраз і абвінавачвалі у тым, што хочуць адарваць Беларусь ад Савецкага Саюза, стварыць незалежную дзяржаву і скажем так, рыхтуюць для гэтага ўзброенае паўстанне. Для іх вось это абвінавачанне, яно было, гучала, ну, можа быць, у нейкім сэнсе яно з юрыдычнага гледзяча абсурдным было. А з гледзяча гістарычнага, то яно так, ну, безумоўна. І для Ігнатоўскага, і для Купалы, і для тых людзей, якія былі у працэс Юркі Лістапада, вось возьміце, слуцкага настаўніка, для іх было безумоўна, што Беларусь, яна ў перспектыве павінна быць незалежнай. І вось менавіта за гэта іх расстрэльвалі. І калі пытанне ўзнялося у
80-е гады, ў канцы 80-х, пачатку 90-х, то зноў жа, я думаю, што проста падсвядома, інстынктыўна гэтыя расстрэлы, яны таксама ажылі, гэтыя абвінавачанні ажылі. І разам з тым ажыла новая надзея, вось што зноў жа абвяшчэнне незалежнасці ў 91-м годзе. Ну, многія разглядаюць гэта як цуд, які адбыўся для Беларусі. Але насамрэч гэта быў падмурак ужо. Уже был подмурок, уже. Смотрите, а вот вы как специалист по нашей Ниве, вот если бы я нашу Ниву, она вот, это была какая газета? Скорее социалистическая или такая народническая? Вот она какая была? Потому что вот я читал какие-то там отзывы о нашей Ниве, что это была газета, но, в общем, она как-то так была, конечно, и про культурную составляющую, про язык, и там, про политическую составляющую, но вот сама повестка у нее была такая очень про социализм. То есть мы построим страну, если эта страна возникнет, то она все равно будет социалистическая. Может быть, не коммунистическая, но социалистическая точно. С большими полномочиями для государства, социальными гарантиями, там, с бесплатным образованием. В этом сэнсе, ну, сапраўды, вось, тыя людзі, якія стваралі нашу Ніву, яны былі сацыялістамі. Але сацыялісты не ў сэнсе такім, як мы разумеем там, ну, скажем, бальшавізм, які ўжо вышлі. Безумоўна. Хоць у першым артыкулях, які такім рэдакцыйным артыкуле сказана, што мы будзем служыць усяму беларускаму народу. Што беларускі народ складаецца з людзей розных поглядаў. І наша мэта служыць вось усяму беларускаму там скрыўджанаму народу яшчэ ёсць. Скрыўджанаму народу, які не мае сваёй дзяржавы, не можа выказацца. І таму наша Ніва, наша ніўцы, у чым іх, мне здаецца, такая сіла, у тым, што яны давалі пляцоўку для таго, каб можна было, ну, скажем так, будаваць рознаварыянтную Беларусь. Рознаварыянтную. Там выказваліся, ну, скажем так, людзі розных поглядаў. Ну, напрыклад, у нашай Ніве там была вельмі моцная такая хрысціянская плынь. Ось у 913 годзе падымаецца пытанне перакладу Біблію на беларускую мову. І там ужо, што княгіня Магдалена Радзівіл, яна ўжо нават гэтыя вылучыла сродкі на пераклад старога і новага законаў на беларускую мову. Там пытанне ўздымалася нацыянальнай царквы. Якая ж царква, яна, ну, нацыянальная. Безумоўна, ну, калі так браць чысты сацыялізм, то для іх увогуле это пытанне не важна, не істотна. А для той інтэлігенцыі яна была важна у той момант. Там падымалася пытанне эканамічных рэформаў. Александр Уласаў, вось галоўны рэдактар нашай Нівы, ён рабіў пытанне эканамічнае і, канешне, безумоўна, гэта, ну, не было такім, скажем так, прадзяржаўнай эканомікай. Наадварот. Можете какой-то пример привести? Вот, кааперацыя. Ён вельмі шмат пісаў пра кааперацыю і пра тое, каб як мага больш было эканамічнай ініцыятывы на такім узроўні нізавым. То бок тут, ну, расійская дзяржава, яна, ў прынцыпе, ось якраз расійская імперія, яна імкнулася зрабіць так, каб, ну, большасць эканамічных працэсаў кантралявала сама дзяржава. Уласаў піша, што нам не трэба ні чыноўнік, ні пан, нам трэба, каб аб'ядноўваліся мясцовыя гаспадары. І гэтыя мясцовыя гаспадары, яны павінны ствараць такія суполкі, кааператыўныя суполкі. І гэтыя кааператыўныя суполкі, якія могуць самастойна вызначаць кошты, якія могуць самастойна ўдзельнічаць у рынку. І наша Ніва прапагандавала стварэнне вось такіх, напрыклад, узорных гаспадарак. Ось хутар Бабоўня. 1909 год, на некалькі нумароў, вялізныя, як ось Зыгмунд Трускаляскі, у Бабоўні слуцкага павету. Ён арганізаваў сваю гаспадарку, на невялікім надзеле мае надзвычайныя ураджаі. І чаму гэта адбывалася? Ён кажа, вось корэспандэнт нашай Нівы, што калі б такіх гаспадароў было некалькі, яны бы маглі нават рабіць сваю спецыялізацыю разам, незалежна ад таго, якая ёсць палітыка дзяржавы. Таму што вельмі моцна змагаліся супраць расійскіх акцызаў. Акцызы гэта тыя, якія вось манаполіі. Таму што была манаполія, там цукровая манаполія, была манаполія на спірт і так далее, так далее. Кажуць, нам патрэбна самім беларускім гаспадарам выходзіць на рынок вось гэты. І пытанне, другое прыклад, гэта пытанне гарадскога самакіравання.
Конечно, кажа, гарады павінны мець поўнае самакіраванне. Ну, нават апелявалі да Вялікага княства Літоўскага. Гарады і мястэчкі павінны распараджацца сваімі падаткамі. Не можа быць так, што без дазволу губернатара ці без дазволу чыноўнікаў мы не можам выкарыстаць тыя грошы, якія мы, ў прынцыпе, самі зарабляем. І тут бралі за прыклад Великабрытанію. Великабрытанію, калі казалі, што ў Англіі гэта самакіраванне, яно існуе там ледзьве не з 13 стагоддзя. І гэта дае вялікі рост гарадоў і вялікія прыбыткі тым людзям, якія працуюць у гэтых гарадах. То есть вот социализм нашей Нивы и социализм Александра Григорьевича – это разные социализмы. И они друг другу, я так понимаю, противоречат. Ну, безумоўна, тут ужо. Да сённяшняга дню все ж таки вы хоць і гісторык і жывеце дзесьці часткова там у тых гадах, але і ў гэтых існуеце. Вы прагучала такая фраза, калі вы ўзгадывалі Каліноўскага, і потым неяк вот, ну, можа, мне падалося, але такое ўражанне, што вот што сёння ў нас адбываецца патрыятычна-вызваленчы рух. Нацыянальны ўздым, я сказаў. Да, нацыянальны ўздым. Нацыянальны? Нацыянальны менавіта. Сапраўды нацыянальны. Сапраўды нацыянальны. У чым яго праява? Вот нацыянальнасць, нацыяналістычнасці, калі хочаце, вось гэтага ўздыму. Я бы сказаў, што тут нацыянальны, але не нацыяналістычны якраз. Я тут разумею нацыю як такую самакіроўную супольнасць, якая здольная дзейнічаць ва ўмовах нават адсутнасці ўласнай дзяржавы. Гэта не пытанне, скажем так, нацыяналізму у тым плане, што вырашэнне такіх пытанняў нацыянальнай культуры і нацыянальнага жыцця. Гэта пытанне сапраўды ці ёсць патэнцыял самаарганізавацца настолькі, каб магчы пабудаваць рэчаіснасць, якая грунтуецца на тых каштоўнасцях, якія вызнаюць самі людзі, без дапамогі дзяржавы. І часам насуперак супрацьдзеянню дзяржавы. І ў гэтым сэнсе я лічу, што сёння, канешне, безумоўна, мы бачым нацыянальны ўздым. Таму што людзі розных поглядаў, людзі розных моваў нават, людзі рознай культурнай арыентацыі, скажем так, але ўсіх аб'ядноўвае адно, што укладаецца ў два словы: новая Беларусь. І за гэта людзі ахвяруюць, і за гэта людзі гатовыя на многае пайсці у адмаўленні ад свайго прыватнага жыцця. І гэта масава. І таму, канешне, безумоўна, з гэтага гледзяча ўздым менавіта нацыянальны. Нацыя паднялася, і яна заявила пра свае правы. А вот можно сказать, что вот то, что сейчас происходит в Минске, на улицах Минска, ну и в Гомеле, в Бресте, по всей Беларуси, это вот как раз то, чего хотела редакция нашей Нивы, там, и, может, и нашей Доли тоже. Они они работали на то, чтобы это случилось, но это случилось там не, условно говоря, не в 1913 году, а случилось в 2020. Доброе пытанне. Грубо говоря, вот представим себе, что редакция нашей Нивы выходит вот на какую-нибудь акцию, предположим, что... Выходят из редакции и бачить то, что отбывается в неделю. Да, и они так походили, послушали. Вот им это понравится, не понравилось бы, не понравилось бы. Ну, я тут могу только выказать свое субъективное меркаванне. Вы ж окунуліся вот так вот дзесьці ў тыя часы, можа, адчулі себе нават супрацоўнікам нашай Нівы таго часу. І вот вы зараз бачыце гэта. Грубо говоря, Ластовский вышел покурить и... Ну так, ён бачыць тое, што адбываецца зараз. Я думаю, што яго гэта вельмі моцна ўразіла і натхніла. Я думаю, гэта тое, што хацелася б бачыць. Чаму я так мяркую? Таму што наша Ніва ўзнікла ў час увогуле рэвалюцыі. Это быў 1906 год. Перад 1906 годам быў 905, калі былі масавыя выступленні, калі быў Курлоўскі расстрэл, калі людзі, забастоўкі, дарэчы, былі. 3 хвалі забастовак было, забастовачнага руху. Была ў студзені, ў кастрычніку і ў снежні 905 году. Былі тыя, скажем так, выступленні, якія ставілі сабе за мэту дэмакратызацыю дзяржаўнага ладу. Ці больш дакладна склікання устаноўчага сходу, які павінен быў выпрацаваць канстытуцыю.
на той момант. І ў гэтых умовах узнікае наша ніва. Браты Луцкевічы, яны ў гэтым руху ўдзельнічаюць. Непасрэдныя заснавальнікі нашай нівы. Яны ўдзельнікі рэвалюцыі 905 году. Мы можам сказаць, што Якуб Колас удзельнік нелегальна беларускага настаўніцкага саюзу. Гэта арганізацыя, якая вынікла менавіта з рэвалюцыі, калі настаўнікі проста стварылі сваю паралельную структуру з тым, каб адстойваць свае прафесійныя правы. І ў 1907 годзе Якуба Коласа арыштавалі за гэта, у 1908 годзе яго пасадзілі на 3 гады, вось на Валадарцы ён сядзеў. За гэта беларускі настаўніцкі саюз. Ён не быў беларускамоўным, ён называўся проста беларускі настаўніцкі саюз, там абсалютная большасць была расейскамоўных, але яны адстойвалі свае прафесійныя правы у тым сэнсе, што павінна быць зменена заканадаўства, павінна быць выкананыя тыя палажэнні маніфеста 17 кастрычніка 905 году, і павінна адбывацца зусім па-іншаму кіраванне дзяржавай. Мы бачым паэзію Купалы, пра якая проста выбуховая тады на той момант. І к свабоду, роўнасці і званню мы працярэбім сабе след, і будзе ўнукаў панавання там, дзе сягоння плача дзед. Безумоўна, канешне, для іх это была, такая, это хваля была, на якой вось утварылася сама наша ніва. І гэта хваля была пабудовы новага жыцця. І тады вельмі шмат казалі 905-906 год, што адбываецца нешта новае, нешта незвычайнае. Выбары ў Дзяржаўную думу Расійскай імперіі. Нават там рэдактар нашай нівы браў, правда, там не прайшоў далёка ў Вілейскім павеце, Александр Уласаў, але браў удзел. Наша ніва друкавала перадвыбарчыя праграмы, друкавала стэнаграмы, друкавала справаздачы дэпутатаў пасля гэтых сустрэчы з выбаршчыкамі. Былі нашы ніўскія карэспандэнты на сходах розных, якія праводзіліся яшчэ ў 907 годзе, калі была разагнана дума, зменена заканадаўства, тады наша ніва была нашы нівцы былі вельмі актыўнымі. І гэта ўсё дае мне падставу казаць, што так, вось тое, што адбываецца зараз, яно бы для нашых ніўцаў было бы такім, естественной средой. Так. Але вот гэты наша нівец умоўны, ён не толькі пакурыў, паглядзеў і там узрадаваўся таму, што ўбачыў, а потым ён забычкаваў і пайшоў пагаварыць з людзьмі і пытаецца ў іх, да прыкладу, там, а што пра беларускую мову, якія тут у вас там што, і адзін пратэстовец яму кажа, гэта пытанне неважнае, другі кажа, што да не звяртай увагі, мы тут как бы ўсе па-руску, трэці кажа, мы давайте спачатку пераможам, потым будзем гаварыць, трэці кажа, а мы тут ввогуле за глобальный свет, за правы человека. У меня карта поляка. У меня карта поляка вообще. Да. Вот гэта. Ну и потом там яшчэ что-нибудь там. А что там про там ВКЛ ведаешь? Ну, читал что-то там вот, да. Выкладали яшчэ ў школе, нешта вот так ведаю, да. Вот. А что там про літаратурную спадчыну? Ну, Ганна Севярынец приходила нам у двор, вот. Хоть познакомились, коли попросили, там сказать, женщина, представьтесь, она представилась, вот, хоть доведались. Вот. И все, вот это сподобається? Ці гэта будзе неважно? Так само, цікавае пытанне. Ведаеце, што я зразумеў, калі я даследаваў эпоху нашаніўства, одну такую цікавую рису, з якой мне здаецца, доўгі час, можа быць, не зусім хапала нам, сучасным, тым, хто ўжо ў 21 стагоддзі жыў. Нашаніўцы, большасць нашаніўцаў, такая была палітыка нашай нівы. Яны імкнуліся, скажем так, бачыць не столькі праблему, колькі перспектывы яе вырашэння. Не колькі важна было, на якой мове цяпер чалавек размаўляе, колькі важна, куды ён кіруецца, на якой мове ён заўтра будзе размаўляць. І з гэтага гледзяча, канешне, безумоўна, можа быць, цяпер ён па-рознаму, можа быць, ён яшчэ не вывучыў мовы, можа быць, ён яшчэ слабаваты ў гісторыі, але тое, што
у яго прачынаецца цікавасць. Вось вы вельмі добра прыклад прывялі пра Ганну Севярынец і двор, но я так разумею, што гэта ўмоўны такі прыклад. Чаму ўмоўны? Яна апісвала, это рэальна здарылася. Рэальны прыклад, цудоўны, і яшчэ лепш. Гэты прыклад, ён паказвае нам што? Ён паказвае нам вектар. Вектар нацыянальнага ўздыму, куды яно рухаецца. І для людзей абуджэнне цікавасці да гісторыі гэта, гэта мода ўжо цяпер. Абуджэнне цікавасці да мовы, гэта важна. Ну, там у дваровых чаціках там глядзіш, там, ну, які ў нас будзе беларускамоўны дзень, калі ўсе будуць пісаць па-беларуску. Ну, давайте зробім чацвер. Не, ў чацвер я не магу, там щось там цяжкі дзень, давайте выходны, ну, суботу, напрыклад. Чацверг у мяне у кароткае не атрымліваецца пісаць, а вот у пятніцу лепей будзе. Ну, так, ўжо ў суботу добра там высплюся, там з раніцы ўжо будзе лепш. І ось публіцыстыка нашай нівы, яна такая бывае рэзкая, там пра мову там розныя пісалі, што там ёсць і тыя людзі, якія накіравана і прыніжаюць, выракаюцца і так далей. Але большасць нашаніўцаў, безумоўна, яны бачылі, што сёння так, што сёння, можа быць, гэтыя людзі, яны неадукаваныя, яны цёмныя, яны не так разумеюць гэту Беларусь. Але заўтра гэта будзе зусім па-іншаму. Важна, каб яны... Важна знаходзіць нешта супольнае, і з гэта супольна на гэтай супольнай базе рухацца. І калі былі базавыя каштоўнасці, што Беларусь гэта каштоўна, што Беларусь гэта тое, што нас аб'ядноўвае, мы можам размаўляць, мы можам рухацца, можам дыскутаваць, не пагаджацца. Дыскутавалі і вельмі рэзка канфрантавалі з заходнерусамі, з чарнасоценцамі. Чаму? Таму што базавае было пытанне не вырашана. Там Кавалюк быў такі, Сергей Кавалюк, Лук'ян Саланевіч, якія выдавалі газеты там крысціянскія. Вось это беларуская жизнь, вось эту газету северо-западная жизнь. І наша ніва вельмі рэзка пра іх пісала, таму што яны для іх, у прынцыпе, беларуская мова не была каштоўнасцю. Не таму, што яны пісалі па-руску, таму што самі нашаніўцы Луцкевічы выдавалі газету па-руску. Называлася «Вечерняя газета» і па-польску. «Кур'ер краёвы». Яны пісалі па-польску і па-руску, і тыя зразумелі. Але для вось северо-западнай жизни увогуле беларуская мова не была каштоўнасцю. А значыць, не была каштоўнасцю Беларусь. Значыць, тут нема супольнага нічога. З усімі астатнімі давайте будзем размаўляць, давайте будзем бачыць перспектыву. І гэта, дарэчы, вельмі моцна дапамагло ўжо пазней пасля крушэння расійскай імперіі. Гэта дапамагло тым, што на ўсебеларускім з'ездзе сама такая праграма, таму што на ўсебеларускі з'езд у 17 годзе сабраліся ж людзі самых розных поглядаў, якія не бачылі там асаблівай каштоўнасці пераходзіць на беларускую мову, больш нават перашкодаў бачылі у гэтым сэнсе, але яны бачылі каштоўнасць, каб Беларусь неяк аформілася дзяржаўна. І вот тут у гэтым сэнсе. Ну, я бы так адказаў на ваше пытанне. Вот вы ўсё ж таки назіраючы за працэсамі, вот зараз просто ваше асабістае меркаванне як чалавека, як беларуса, як грамадзяніна для тых, хто зараз выходзіць супраць вядома чаго і супраць каго, для іх, для ўсіх Беларусь гэта каштоўнасць. Таму што ён можа быць прыхільнікам рускага міру і быць супраць Лукашэнкі. Ёсць такое. Или давайте я предложу безумный вариант. Человек выходит, он выходит за демократию, но у него есть такой проект, что вот если Беларусь станет, там, не знаю, частью Литвы или частью Латвии, то там же есть уже демократия. Она уже как бы лет 30 как обрабатывается, она уже передовая. И, в общем, можно заимствовать, присоединившись к какой-нибудь стране с развитой демократией, просто заимствовать ее институты, заимствовать ее там газеты, ну, все, что у них там есть хорошего. Там, да? Вот. И, в общем, таким образом быстро демократизироваться. Да? А вот то, что у нас сейчас... и все это разменять просто на суверенитет. Да? Дзякуй вялікі. Такое пытанне сапраўды, якое пытанне выклікана часовых для мяне, думаю, не толькі для мяне. Гэта пытанне, оно, ну, скажем так, вынікае з нашай папярэдняй гісторыі. Маю на ўвазе гісторыі ўжо незалежнай Рэспублікі Беларусь. Таму што вельмі шмат усяго там
розныя былі тэндэнцыі дзяржаўнай палітыкі і палітыкі апазіцыйнай, сабе так скажам умоўна. Што сёння? Што мне здаецца сёння змянілася? Владимир Жылка калісьці так пісаў, што там шырокай хадой у час гэтых спакус на мапу Еўропы ўзышоў беларус. Што, ну, як сказаць, што тут ужо стала вельмі тоеснае паняцце свабоды і паняцце Беларусі. Яно вельмі шчыльна звязалася. Яно вельмі шчыльна, як скажем, у нашым парадку няма, ну, такім вось для тых людзей, якія цяпер актывізаваліся, якія актыўныя цяпер, для іх замежны, скажем так, парадак, павестка дня, яна фактычна адсутнічае. Асноўна гэта тое, што ўнутры. Як вось збудаваць менавіта гэту краіну тут і цяпер. І гэта, скажем так, і гэта ніхто не можа перакрэсліць. Ніхто не можа сказаць, што вот давайте вось вырашым пытанне геапалітычнай арыентацыі спачатку, а пасля будзем ісці. Не. Пытанне геапалітычнай арыентацыі, яно вытворнае ўжо. Яно стала, ну, скажем так, яно дапасавальнае адносна таго, што ёсць унутранай палітыкай. І таму такія засцярогі, што сапраўды можа быць нейкія прыхільнікі рускага міра, можа быць нейкія прыхільнікі страты суверэнітэту на карысць суседніх дзяржаў з намі заходніх. Могуць яны быць. Але гэта далёка не мейнстрым. Мейнстрым менавіта тая Беларусь, якая, ну, для людзей як бы адкрылася. Каштоўнасць Беларусі, важнасць Беларусі, важнасць жыць у сваёй краіне. І калі людзі гатовы, ну, настолькі моцна рызыкаваць за сцяг, які, ну, здаецца, нічога бы так яшчэ недавно нічога не значыў, за свой нацыянальны сцяг, то гэта, ну, мне здаецца, вельмі шмат пра што кажа. Гэта звязана з суверэнітэтам, гэта звязана з каштоўнасцю нашай краіны. Вось, ну, такое маё ўражанне, такое маё ўяўленне. Вот уяўленне чалавека з адсюль, якое фактычна супярэчыць усім апошнім допісам і ўяўленням Зянона Станіславовича Пазняка, які бачыць ва ўсім тут руку Масквы, ФСБ і лялькаводаў расійскіх за ўсімі працэсамі, што ў нас адбываюцца. Спадар Андрэй, завяршаючы нашу размову, я хацеў сказаць, сфармулюйце сваю, але наколькі я разумею, што вы ўжо даўно ведаеце нацыянальную ідэю, якую нават не трэба фармуляваць, а проста прамовіць дастаткова. Ці я памыляюся? Ці вы хочаце сказаць, тады-то ў іх была і ў Каліноўскага, і ў братоў Луцкевічах, а я зараз выдам сваю. Андрэя Унучыка нацыянальную ідэю. Безумоўна, я так не буду рызыкаваць, тым больш, што я, ну, не скажу, што я так прадумаў, каб мне ў адным сказе там нацыянальную ідэю, але мне вельмі падабаецца тое, што праходзіць ад прамовы з Карыны да кнігі Юдыт біблійнай, што паколькі зверы яны маюць ласку да нораў сваіх і птушкі да гнёздаў сваіх, так і чалавек да таго месца, дзе ён урадзіўся і ускормлены суть па Бозе вялікую ласку мае. Вось гэта вялікая ласка любоў, вялікую любоў да гэтай зямлі, яно праходзіць праз усе нашы нацыянальныя ўздымы. З Карына гэта вывесціў, пасля Каліноўскі, каго любіш, люблю Беларусь, так узаемна. Пасля гэта было абвешчана і купалам, і ў перыяд, ну, ось, калі казаць пра уздым 90-х гадоў, это, конечно, Караткевіч, безумоўна. Ягоныя тэксты ляглі ў аснову, што Беларусь, якая шляхетная Беларусь. І вось усё гэта разам сабранае, пачынаючы ад Бібліі з Карыны і заканчваючы памяццю пра Курапаты, яна кладзецца ў тыя два словы «Новая Беларусь». Новая Беларусь. У першую чаргу гэта, канешне, Беларусь, якая дае магчымасць
чалавеку самарэалізавацца, якая дае магчымасць зрабіць тыя крокі ў жыцці, якія чалавек бы хацеў. І каб за гэтыя крокі не даводзілася плаціць вялізны кошт. Жыць паводле сумлення, паводле каштоўнасцяў і паводле універсальна 10 Божых запаведзяў. Што 10 Божых запаведзяў, ўсё ж, у прынцыпе, это універсальны закон, тое, што называецца агульначалавечая каштоўнасць. От яны павінны стаць такой базай. Таму, канешне, вось мара пра новую Беларусь, я думаю, што яна мае ў сабе вельмі моцны такі хрысціянскі матыў, а гэта ёсць універсальная каштоўнасць, якая дазваляе казаць пра жыве Беларусь, жыве вечна. Вось тое, што вот так доўга фармуляваў, але такое сфармуляваў, жыве Беларусь. Арыгінальна галоўнае. Слухайце, такая ідэя, вот просто за такую ідэю я не магу вас не аддзячыць. Такім чынам, ад Еўрарадыё, ад крамы Сымбальба і праграмы «Ідэя X» вам вот за такую шыкоўную нацыянальную ідэю «Жыве Беларусь, жыве вечна» Андрэю Унучаку наш падаруначак. Андрэй Унучак, гісторык, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Жыве вечна.